Дзень добры, шановное гаспадарства, дзень добры, шановныя сябры. 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Мы будем казаць пра тыдзень, першы тыдзень снежня, з 2 по 8 снежня. Я прапаную наступныя 5 падзеяў. 8 снежня 25 гадоў пратэснай акцыі супраць стварэння незаконнай саюзнай дзяржавы. 8 снежня зрынуты рэжым Башыра Асада в Сірыі. 6 снежня скасаваны вынікі першага тура прэзідэнцкіх выбараў у Румыніі. 2 снежня заява прэзідэнта Владимира Зеленского аб забітых вайскоўцаў ЗСУ, якіх значна менш, чым кажуць амерыканскія СМІ. И 6 снежня подписание Путиным и Лукашенком незаконного погоднения о гарантиях бяспекі. Шановные сябры, перше я хотел бы вас всех павіншаваць з тым, что была чарговая гадавіна белавежскіх пагадненняў. 33 гады тому назад на нашей земле был загнаны асіны кол в імперію зла. Мы, беларусы, мусім этим заўсёды ганарыцца, и гэтая дата заўсёды выклікала у ГБшных бандитаў жаданне штосьці на гэтую дату зрабіць. Таму в канцы 20-го стагоддзя пачалася праца по незаконной союзной державе. Она абсолютно незаконная, она пярэчыць Будапештскому меморандуму. Між іншым, было 30-годдзе этого документа, які был растоптаны цалкам, и оказалось, что подписы таких великих краинов, как Злученные Штаты Америки и Великая Британия, никчемные, бо Будапештский меморандум цалкам не дазваляе знішаць незалежнасць Беларусі, ствараць незаконным уладам так званую союзную державу. Я хотел бы нагадать, что менавіта супраць союзной державы выходили мы и весну 96-го года. Великие акции отбывались в Менску в разные годы, в тым ліку 25 гадоў тому назад, в 99-м годзе отбывался марш свободы, вельмі массовая акция, на якой будучы нобелевский лауреат Олесь Беляцкі якраз и паліў проект погоднения про союзную державу. Про это так само не треба забываться. И не треба забываться, что 25 годов тому назад, 8 снежня, черговый раз мы перекрыли проспект, тогда он назывался проспект Францишка Скорыны, после Лукашенко его переназвал в проспект Незалежности, и полгодины не дозволяли рух транспорта по головной артерии нашей столицы. И на той момент беларусы гэта бачылі в навінах тэлевізіі. Не толькі пачвару Александра Лукашенко, які быў на той момант в Крамлі, падпісваў паперы і піл гарэлку на радасцях, але ж бачылі беларусаў, якія праводзілі пратэсную акцыю. 25 гадоў тому назад мусіла быць 2 акцыі. Я сам асабіста заклікаў праз СМІ. Я в той момент был наместником старшыні партии БНФ, закликал про СМИ, каб люди выходили до площади Куба-Колоса из раніцы, яшчэ до подписания этой незаконной дамовы Ельциным и Лукашенком. Мы перекрыли якраз рух. Удалось вывести оттуль людей, потому что за Россию в Беларуси в 99-м году было мало людей. В основном шаровала ГБЙО. Милиция, по великому рахунку, на той момент была супраць России. Лукашенко был в Москве. Вечером, в адрозненне от раніцы, пришло уже больше 5000 человек, бо закликал я не только на раніцу, а лишь и вечером, когда люди уже не працуют. Были сутыкнения, были затрыманные, и были сутки за то, что люди выступали за незалежность Беларуси. Это далекий 99-й год. Чему я про это распавядаю? Потому что я специально на Google ставил пошук и распавядаю только про 25-годие так званой союзной державы. А то, что белорусы не только протестовали, а это бачил весь свет. Все телеканалы показывали нашу протестную акцию из раніцы, показывали протестные акции, якая была вечером 8 снежня 99-го года. То это все ГБшниками достатково аккуратно выкинуто с интернета, и по великому рахунку я ничего и не знайшоў. Тому не забывайте, что незалежность Беларуси – это и ахвярная праца і змагання беларусаў
в тым ліку і 8 снежня 99 года. І таксама хацеў бы вам нагадаць, што 7 снежня было 5 гадоў першай акцыі супраць глыбокай інтэграцыі. Мы в снежні правялі 5 великих акций в Менску, які были не только митинги, а они транслировались праз СМИ, праз блогеров, и глядели наши выступы миллионы белорусов. Вось. Але менавіта падчас нашей борьбы с Лукашенком и Путиным закладалась трагедия 2020 года. Я про это сказал в своем выступе. Тут же хотел бы подкреслить, что за кратами находится Павел Северинец, десятки удельников акций снежня 2019 года супраць так званой глубокой интеграции. Як між іншим, за кратами есть и люди, які разом с нами перекрывали проспект Скорыны 25 годов тому назад. На великий жаль и про Павла Северинца, и про інших лидеров белорусской оппозиции. СМИ амаль что молчать, бо не забываем, что в 2020 году оппозицию заменили по московскому плану. И сегодня не только белорусский народ, не мы, а лишь кажуть про тех людей, які працевали в 2020 году, для того, каб Россия пустила свои войски праз территорию Беларуси в Украину в 2022 году. Московский проект КГБ передала на Заход, и он стал заходним проектом. Але ж, як и 25 годов тому назад, Беларуси хапает людей, які все равно будут змагаться за незалежность. Як бы не высмеивали в 2020 году новые акторы, яких высовывала Москва, змагання белорусского народа за незалежность и за демократию. Прыгадайма, что 25 годов тому назад у белорусаў хапіла рашучасці зрабіць падзею, якую бачыў весь свет. 8 снежня зрынуты режим Башара Асада в Сирии. 11 дзён трэба было, каб дробны спачатку наступ групоўкі Хаят Тахрир аш-Шам разом с сирийскими іншими оппозиционными силами при поддержке Турции нечаканно перерос, нечаканно практично для всех аналитиков, перерос до того, что просто рухнул режим Асада. Хотел бы нагадать, что клан Асада кіравал больше 50 годов в Сирии. Починалось это все еще с нейкого социализма. После перешли до феодализма. Страшная война. Великая геополитичная пораза России. Еще больше великая геополитичная пораза Ирана. Поглядим, ці захавает Россия 2 свои войсковые базы на узбережье Средиземного моря в Сирии. Я не здзіўлюся, калі захавае, між іншым. А ў Ірана будуць яшчэ далей непрыемнасці, таму што дастаткова вялікая колькасць тюркамоўных паміж грамадзянаў Ірана. І вось гэтыя падзеі в Сіріі, яны могуць прывесці да ланцуга іншых падзеяў. Хацеў бы нагадаць, што вайна грамадзянская в Сіріі цягнулася доўгія 11 гадоў. Можна канстатаваць, што арабская весна закончилась исламистской зимой. Потому что хотел бы, как бы не забывались, что только теперь мы доведались, что есть такие спадар Джуляни, это лидер как раз вот этой групповки Хаят Тахрир аш-Шам. І гэтая групоўка лічылася тэрарыстычнай як Злучаных Штатаў Амерыкі, як і шмат іншых краінаў. В Сірыі гэтая грамадзянская вайна велася з залучэннем вельмі шмат якіх дзяржаваў: Расія, Іран, Турцыя, Злучаныя Штаты Амерыкі, Ізраіль. Ізраіль, калі не стало Асаду, адразу акупаваў буферную зону голландскіх вышыняў і абвесціл, што гэтыя голландскія вышыні не абмяркуюць на іхняй тэрыторыі. Што будзе з Сірыяй, невядома, але ж ёсць вельмі добры момант в гэтых падзеях. Ну, натуральна, нельга нейкія слёзы ліць па Асаду, это был нялюдскі рэжым, забіты
сотні тысяч, калі не мільёны людзей падчас гэтай грамадзянскай вайны. Праваабаронцы кажуць пра забойства некалькі десяткаў тысячаў палітвязняў в турмах, жахлівых турмах этого режима. Это связано с тем, что режим Асада это был режим меньшости. Он опирался только на одноплеменников Асадов, алавитов, яких недзе каля 10% насельніцтва Сірыі. Добрый момент тое, что вышли палітвязні. Вышли палітвязні все. Жахливые истории, якія яны распавядаюць. Меня ўразіла, что вышел з турмы былы лётчык, які яшчэ в далёкім 80-м годзе адмовіўся бомбіць мірныя гарады, і таким чынам ён в зняволенні знаходзіўся в 43 гады, то есть там практычна все жыццё адбылося. Жахлівыя падрабязнасці, як рабілі з палітвязнямі, натуральна будзе пераслед и отплата всем гэтым катам, тюремщикам, вот гэтым сирийским Карпенковым и Караевым, причем гэтые серьезные будут у них натурально, за все они заплатят. Что будет далее в Сирии, еще раз подкреслю, не вельми вядома, лишь будем сподеваться на то, что миллионы сирийских беженцев, якія есть проблемы для шмат якіх краінаў, яны змогуць павярнуцца да хаты. І баюся, што в Беларусі з'явіцца дастаткова шмат арабаў, алавітаў, якім Лукашенко будзе даваць грамадзянства Беларусі, гэтак жа, як ён незаконна дае грамадзянства Беларусі десяткам тысячам былых грамадзянаў Украіны. Віншуем большасць народа Сірыі з тым, што крывавы рэжым Асадаў был знішчаны. І знішчаны вельмі хутка. І малой крывёю. Хотелось бы, каб насуперак нават логікі, замест другого Афганистана в Сирии все-таки захоўвалася хоть нейкая демократия, то есть что позбавил сирийский народ семейства Асада. Асабліва цяжкая ситуация может быть у курдов, якіх той же Асад дастаткова сур'ёзна пераследаваў. Але ж Турцыя праводзіць антикурдскую палітыку, і Турцыя зараз вельмі задаволена апошнімі падзеямі. Але паглядзім, што будзе далей в Сірыі. Свой да свайго па свае. 15 снежня ў нядзелю запрашаю беларусаў Варшавы, а 14 гадзіны да помніка Каперніка на традыцыйную акцыю штотыднёвую в нядзелю. 14 гадзін 15 снежня, неделя, помнік Каперніка, Варшава, свой да свайго па свае. 6 снежня Конституционный суд Румынии абсолютно нечаканно скасовал вынікі першого тура президентских выборов в Румынии. В той момент, когда люди уже голосовали, в принципе, это жахливая падзея праўнага забеспячэння отмены вынікаў прэзідэнцкіх выбараў не было. І гэта вельмі кепскі знак для будучыні парламентаризма в Румынии. Я абсолютно не з'яўляюся прыхільнікам того кандидата, які выиграл першы тур и по соцапытанням мусил выиграть и другі тур. Я и прозвище этого Джорджеску даведался только по выніках якраз першого тура. Я не так звяртал увагу на социологічныя там зандажы, которые не спрацавалі да гэтых выбораў. Але ж хотела подкрэсліць, что беззаконне вядзе толькі да большего беззаконня. Румыния в досыць такой цяжкай сёння ситуации, потому что мало того, что гэта бедная краіна, яна постсоциалистычная, натуральная коррупция и так далее, вельмі шалёны ціск з боку Брюсселя на конт ЛГБТК+, тое, што не ўспрымае румынскі народ. Ну, в прынцыпе, любы народ гэта не ўспрымае, лишь праз прапаганду і вялікія грошы. Вы бачылі, в Заходняй Европе все ўдалося так зрабіць, што прыняты законы, якія цалкам парушаюць не толькі Декларацыю правоў чалавека, але ж все тыя традыцыйныя падыходы, якія былі пры развіцці чалавечай цывілізацыі, асабліва еўрапейскай. Таму Румынія, не ведаю, як будзе праводзіць наступныя прэзідэнцкія выбары.
Вот. На мой погляд, якраз будучиня Європи зараз вирішається і в Румынии, хотя это не надто великая країна, и в Грузии, где протягиваются протесты. И еще раз подкреслю, что в Грузии 80% населения выступает за евроинтеграцию, и 90% населения выступает супротив ЛГБТК+. Вот такие реалии. Я выказываю протест брутальным деянием силовых структур грузинским. Там заявились тітушки, там іде збиття демонстрантів, там іде порушення права. На великий жаль, Грузію так само скидывают в тое тоталітарне болото, з якого зовсім недавно вона вибралася. Бо ми пам'ятаємо, як умацовувалася диктатура Олександра Лукашенка в Білорусі в 90-х годах. І ми бачимо гэта ж на тих кадрах, які можна побачити в Тбілісі. Ну, особливо улічуючи, що наші стяги подобні. Стяг Святого Георгія, державний стяг Грузії, Сакартвела, він так само має білий і червоний кольори, і здалек при разгонах нават здаецца, што это могло быць в Менску. Могло быць. Яшчэ адзін вельмі небяспечны момант – это тое, што было ў 2020 годзе в Беларусі, калі свядома зрабілі, каб пратэсты рабіліся стихійнымі, а кіраваліся яны толькі праз пэўны алгаритм, які закладаўся, што вот трэба прыходзіць там у нядзелю на акцыі, паходзім, і все добра будзе. Вот нешта падобнае, на вялікі жаль, мы бачым і в Грузіі. Гэта зусім не Майдан. Другая і ситуація, другая і атмасфера, і другая тактика апозіцыі. Таму вельмі хацелася, каб все-таки змаганне і румынского, і грузинского народа за демократию закончилось поспеху якраз людей, а не тих элитов, які в любой момент могут продаться Москве ці іншим нейким чужеземным столицам. Четвертая подея вельмі сумная. 2 снежня президент Владимир Зеленский нечакана в интервью японской информационной структуры, коли не помиляюсь, Kyodo News, заявил, что забитых войсков ЗСУ значно меньше, чем кажут в американских СМИ. Ну, в американских СМИ разные личбы приводились 60-100 тысяч забитых войсков ЗСУ, приводилась личба 80 тысяч. Хотел бы нагадать, что давно влада Украины занимается тем, что опровергает своих заходних союзников. Это началось еще в 23-м году, когда до этого часу, до годовины первой широкомасштабной вторгнення России на территорию Украины, Заход поступово давал личбы забитых войсковцев ЗСУ и российских оккупационных войск, але коли европейские лидеры эту личбу в черговый раз агучили, лидер парламентской большости Арахамия просто на них наехал. После этого началось заменьшение ахвяров украинской нации. И последовно, апошнім часом, Владимир Зеленский персонально этим вирішив заняться. Его одразу опроверг вельми відомий журналіст Юрій Бутусов, який сказав, що ЗСУ Генштаб поклал на стол Зеленскому личбы, что 70 тысяч забитых и 35 тысяч зниклых без весков, то есть больше 100 тысяч. Вот. Я думаю, что магчыма такие звесткі сапраўды Генштаб ЗСУ передал президенту. Але ж далей был працяг, потому что, вы ведаете, было достатково серьезное мероприемство в Париже. Адреставраваны был собор Парижской Богоматери, який был амаль что знішчаны, я лічу, был знішчаны абсолютно свядома пожаром. Вот 5 годов реставрации, нарешті открыццё. Туды приехал Трамп, а Трамп апошнім часам, нават не ставший президентом Злученых Штатов Америки, ён нейкім чынам робіцца таким нейкім сімвалам
В Румынии спасылаются на Трампа, причем с двух боков. В Грузии прем'єр-міністр Іраклій Кабахідзе, з заяви якої почалися протести, практично не знаю, чому він не мовчав. Ось, просять, щоб дочекалися, поки Трамп стане президентом Злучених Штатів Америки. Трамп приїхав туди. Ён сустракаўся з рознымі дзеячамі. По просьбе Макрона ён сустрэўся і з Зеленскім, сустракаўся і з прэзідэнтам Грузіі, якая адначасна з'яўлялася французскай грамадзянкай. Вось, яна сустрэлася таксама з Трампам, што па пэўнай ступені падтрымка дэманстрантаў, якія выходзяць на вуліцы Тбілісі і іншых гарадоў. І в працэсе гэтага Трамп каментаваў, што Зеленскі згодзін да міра і казаў, што забіта каля мільёна чалавек, 400 забітымі раненымі, 400 тысячаў з боку Украіны, 600 тысячаў з боку Расіі. І Зеленскі адразу крыху перебудаваўся. Ён 8 снежня уже абвесціў в сваім відеазвароце, што забіта 43 тысячы вайскоўцаў ЗСУ, а больш 300 тысячаў гэта параненыя, тому што быццам бы вельмі там шчыльна ўлічваюць, хто паранены нават лёгка. Такім чынам, все-таки Трампа Зеленскі не аправергаў. Чаму я пра гэта кажу? Таму што, як і антибеларуская кампанія, якую распачаў, між іншым, персанальна Владимир Зеленскі, гэта ёсць маніпуляванне такой лічбамі, бо ахвяры сапраўды в сотнях тысячаў забітых, пра што адкрыта казаў прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі Дональд Трамп. Вось, не забываем пра вялікія ахвяры, которые понесло мирное насельніцтва Украины. Эти ахвяры таксама не улічаны. Так вот, зменшэнне гэтых ахвяраў, прычым свядома, это просто адбеливание расійского імперыялізму. Яму не выпадкова зараз працягваецца паўзучая акупацыя Украіны расійскімі войскамі, тому што за лістапад больш 700 квадратных кіламетраў акупавана расейцамі, прычым абсалютная большасць гэтых тэрыторый Донецкая область Украіны. Такім чынам, калі на пачатку года больш 40% тэрыторыі Донецкай области кантралявалася Украінай, то цяпер уже менш траціны. На вялікі жаль, не спраўдзіліся прагнозы Буданова, што расійскі наступ выдохнецца в кастрычніку. Мы бачым, што ўжо конец года, снежань, а паўзучы наступ Расіі працягваецца. І гэта вельмі кепска. І вельмі шкада, што замест того, каб падлічыць ахвяры украінскай нацыі да кожнага чалавека, украинская ўлада проводит вельмі вялікія кампаніі для того, каб сказаць, што у них значна менш забіта, чым кажуць амерыканскія СМИ. То же самое робіць Расія, тому что уже Трампа опроверг в двукоссях пресс-секретарь почвары Путина Песков, который сказал, что у них не такие великие ахвяры, як сказал Трамп, і наогул у них там вкратна менш ахвяры, чым ва Украіне. В этот час знішаюцца людзі, і гэтая вайна, якая развязана злачынцам Пуцінам, вельмі крывавая, бо яна татальная. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, падтрымайце, калі ласка, YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка. Вельмі прашу рабіць ахвяраванне, гэта можна зрабіць па першаму каментару, які под гэтым відео. Вельмі прашу распаўсюджваць інфармацыю, што такі YouTube-канал ёсць. Бо сітуацыя, вы бачыце, вельмі кепская. І падзеі ў 25-м годзе будуць развівацца дастатковым клімат. Таму будзьце разам, будзьма разам, падтрымлівайце мой YouTube-канал свой да свайго па свае. Пятая падзея 6 снежня падпісання Путиным и Лукашенко в Минску незаконного погоднения об гарантиях бяспекі. Ну, як прынята у старых бандытаў і забойцаў, якімі з'яўляюцца пачвары Лукашенко і Путін, што яны падпісалі, людзі яшчэ не ведаюць. Але скажу самае галоўнае. Гэта працяг
падрыхтоўкі да Трэцяй сусветнай вайны. Вот это и все незаконные пагадненні. Таксама падрыхтоўкай да Трэцяй сусветнай вайны з'яўляецца чарговы выбарчы фарс, які будет проводить 26 студеня 25 года Лукашенко. Хотел бы нагадать, что белорусский народ позбавлены права выбирать уладу еще в далеком 96 году. Это выкарыстоўвае імперская Москва. И вот это пагадненне, негледзячы на то, что оно незаконное, бо подписывал его нелегитимный кіраўнік Беларуси, кіраўнік режима, бандитского режима. Это еще раз подкреслю черговый крок для того, как распочалася Трэцяя сусветная война. Я казал, что зараз Дональд Трамп з'яўляецца нейкім уже сімвалам, шмат да яго увагі, шмат вельмі людзі в сваіх прагнозах, што будзе, кажуць менавіта пра будучую палітыку, якую будет праводзіць Дональд Трамп. Так хотел бы нагадаць, што той вайсковы балкон, які выбудавала Москва праз нелегітимны бандитскі рэжым Александра Лукашэнкі, рэжым, які не падтрымліваецца беларусамі, тому што выбараў, яшчэ раз падкрэслю, не было з далёкага 96 года, ён непазбежна прыводіць да Трэцяй сусветнай вайны. І вось якраз ці здольны Дональд Трамп все-таки, каб прыбралі такую пачвару, як Александр Лукашенко, каб не было бандитской улады в Беларуси, каб Беларусь повернулась до Конституции, калі Трамп не здольны гэта зрабіць, то Трэцяя сусветная война, яна практычна непазбежна. Я вельмі хотел бы, каб Злучаныя Штаты Америки были великой краиной, и вельмі хотел бы, каб не было Трэцяй сусветнай войны. Таму спадзяемся, что планы, крывавыя планы Путина и Лукашенко по развязыванию Трэцяй сусветнай войны, яны праваляцца. І вельмі спадзяюся, што хопіць сілаў для того, каб не было на наших землях Трэцяй сусветнай войны. Вот это подписание, это вельмі важный крок для того, каб адбываліся трагічныя падзеі беларусам. Повторюся яшчэ, трэба казаць про тое, што выбарчы фарс, які праводзіць рэжым Лукашэнкі уже на працягу десяткі гадоў, ён непасрэдна пагражае всему чалавецтву, бо это технология. И эту технологию можно применять в любой краине. И эти элементы мы уже бачим в тым ліку и на Заходе. Тому злочинство робят все люди, которые кажут про выборчий фарс, что это быццам бы выборы. В тым ліку меня просто ображает вот эти сказы, якія чамусьці пачала незалежная пресса беларуская писать, что в 2020 году Лукашенко проиграл выборы Тихановской. Шановные журналисты, не хлусите, калі ласка. Лукашенко проводил выборчий фарс. Не было там ніяких выборов. И выборчий фарс Лукашенко, ну аніяк, не мог проиграть. Нават калі были кандидаты, которые бы не обслуговывали его черговое замацаванне улады праз выбарчы фарс. Натуральна, беларусы, яны супраць Лукашэнкі, але ж яны пазбаўлены права выбіраць уладу. І 6 снежня пад шчыльнай аховай спецслужбаў лукашэнкаўскіх і расійскіх адбыўся чарговы ганебны акт, калі былі падпісаны незаконныя пагадненні, якія пагражаюць і беларускаму народу, і всему чалавецтву. І так не мусіць быць. Але Беларусь выжила в 20 стагоддзі, Беларусь жила, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!